чаму выйграў Караль Наўроцкі, што зараз будзе з урадам Дональда Туска, ці будуць датэрміновыя выбары і чаго чакаць беларускам і беларусам ад новага прэзідэнта. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, мы пачынаем. Шчань Божа знову. Ну што, Кірыл, давай пераходзі да нашых тэмаў. Што адбылося вечарам 1 чэрвеня? Чаму экзіт-полы праваліліся? Szczęść Boże, drodzy Państwo. Witam serdecznie. Теперь мы будем пачынаць наш подкаст з такой фразы. Не, насамрэч так, сябры. Я абяцаў вам усе гэтыя месяцы, што выбары ў Польшчы гэта заўсёды весела. Гэта заўсёды шмат розных плот-твістаў, гэта заўсёды напружанасць. Карацей, усё як падчас фіналу чэмпіяната свету па футболе. Вось, нават даходзіць да мардабою ў некаторых сем'ях, я такія выпадкі чуў, сапраўды. Вось, падзелы проста праходзяць праз вось, нават найлепшыя шлюбы і... Праз ложак. Дакладна так. Як мы ўжо ўзгадалі, што што ў нядзелю ўвечары мы скончвалі падкаст, наш эфір, думаючы пра тое, што Рафал Часкоўскі можа быць прэзідэнтам. Аднак, я, дарэчы, вельмі добра зрабіў падчас таго стрыму. Я ані разу не павіншаваў Рафала Часкоўскага і шматкроць падкрэсліў, што гэтыя дадзеныя могуць быць зусім іншымі. І яны аказаліся зусім іншымі. Ты як Дональд Туск проста, які ўжо нешта ведаў. Не, у мяне проста былі добрыя выкладоўцы на факультэце паліталогіі. Яго, магчыма, таксама. Не. Окей, як так атрымалася? Усё ж такі. Не, сябры, так, гэтая памылка экзіт-полу, гэта, здаецца, найвялікшая памылка ў гісторыі экзіт-полу ў Польшчы. Чагосьці такога яшчэ не было. Калі паглядзець на дадзеныя, якія былі дадзеныя о 21 гадзіне і ўжо пасля ў лейт-полах, то першая памылка, якую зрабілі абедзве фірмы, якія рабілі гэтае даследаванне, яны пераацанілі яўку. Ось. Як гэта ў іх здарылася? Па шчырасці, дагэтуль адказаў няма. Больш, чым на 1%. А усе матэматычныя і статыстычныя мадэлі паказвалі, што Рафал Часкоўскі мае большыя шансы з кожным дадатковым адсоткам яўкі. Вось тут менавіта крыецца праблема. Дадаткова, я глядзеў такія больш падрабязныя дадзеныя ў экзіт-поле Іпсіса, бо ОГБ, здаецца, не удаступнялі, не адкрылі доступ. Так, вось. І Іпсос таксама пераацаніў яўку у некаторых канкрэтных рэгіёнах, перадусім заходніх рэгіёнах, дзе таксама фаварызаваны Часкоўскі. Вось. І, карацей, праз гэтыя вось памылкі у іх выйшла такая лухта. Вось. Канечне, што яшчэ цікава? Вельмі дзіўна, што Рафал Часкоўскі абвесціў сябе пераможцам у моманце абвяшчэння гэтых экзіт-полаў, бо дасведчаны палітык, ўсё ж такі Рафал Часкоўскі дасведчаны палітык, ён павінен разумець, што... А што ён павінен разумець? Ён павінен разумець, што гэтыя дадзеныя экзіт-полаў, вось так, як я казаў падчас стрыму, што яны ім давяраць поўнасцю нельга. Збыт маленькая розніца. Слухай, я чуў такую версію, што, па-першае, у штаба былі вось дадзеныя падлічэнні, і яны ведалі, якая яўка хутчэй за ўсё будзе, і яны ведалі дакладна, што пры гэтых лічбах Рафал не перамагае. І больш за тое, Дональд Туск прыкладна там, за паўгадзіны, за гадзіну, па-рознаму кажуць, сказаў, што гэта не перамога. І таму ён нават не выступаў. Ён не выступаў, так, ён не выступаў. Я думаю, што менавіта Дональд Туск якраз такі ўсё разумеў. Незразумелая рэакцыя ад Часкоўскага. Вось. Па шчырасці, гэта быў такі дзіўны фальстарт. Вось, нават з правага боку дагэтуль жартуюць. Дарэчы, сёння журналіст тэлеканала в Польсце 24 на прэс-канферэнцыі Часкоўскага павіншаваў Рафала з 2-гадзіннай прэзідэнтурай. Вось, такая шпілька, скажем так, у бок убітая. Вось. Ну, але што зробіш? Так, што зробіш? Цяпер ужо афіцыйна мы, як падкаст пра польскую палітыку, можам павіншаваць палякаў з дэмакратычна абраным лідарам дзяржавы. Гэта прэзідэнт Караль Тадэуш Навроцкі, які заступіць на сваю пасаду падчас інаўгурацыі ў Сайме 6 жніўня гэтага года. Только хацеў сказаць, што павіншуем полек і палякаў, але, магчыма, не ўсе полькі будуць задаволены. Але
Давай зараз да 45% поляк галасавала за Наўроцкага. Вось я хацеў сказаць, я нават сёння чытаў на Унеце, што адна з жанчын, ім там апытвалі жанчын, якія галасавалі за Часкоўскага і з Наўроцкага, і яна якраз распавядала, чаму для яе там справа аборцыі даходзіць на другі план, напрыклад, а на першае пытанне бяспекі, бо яна баіцца мігрантаў. Ну, слухайте, я шмат разоў паўтараў і не перастану паўтараць, што у нас у кожнага свая сістэма каштоўнасцяў. Розныя пункты для нас жыццёва важныя. Для кагосьці вельмі важныя, напрыклад, каб пенсіі павышаліся адпаведна. Для кагосьці, напрыклад, каб мігранты ў Польшчу не прыязджалі. Для яшчэ кагосьці, каб нарэшце дарогу правялі да вёскі. Ось, то бок сур'ёзна, кожны глядзіць на гэтыя справы па-рознаму, гэта абсолютна нармальна. Ось, таму мяне гэта абсолютна не здзіўляе. Мяне ўвогуле не здзіўляе, што хтосьці галасуе інакш кажа Брауна і на Йоанну Сенышин. Адзінае, што на спадара Мачія Мачака. Вось, гэта для мяне загадка была і будзе. Вось, ну, але што зробіш? Окей. Што такі вынік кажа пра польскае грамадства? Бо я бачу шмат каментароў ад саміх поляка-палякаў, што ўсё дрэнна, трэба з'язджаць, нічога не зразумела, што тут паўкраіны не то нацыстаў, не то фашыстаў. Ой. Суперправыя, радыкалы. Давай паспрабуем вось больш цвяроза паглядзець на гэта. Ну, скажем так, што паказвае нам гэтая дадзена? Тое, што Польшча падзеленая. Яшчэ адна рэч. Я шмат чую вось такога меркавання, што Польшча чарговы раз паказала, якая яна кансерватыўная краіна. Слухайце, паглядзіце на лічбы. І адзін, і другі кандыдат здабылі больш за 10 мільёнаў галасоў. Адрыў паміж двумя кандыдатамі складае прыкладна 369 тысяч. Ці вы бачыце тут нейкі перакос у адзін ці іншы бок? Я не бачу. Я бачу тое, што роўненька пополам. Так? І в залежнасці ад крыху большай мабілізацыі з аднаго ці другога боку выходзяць такія ці іншыя вынікі выбараў. Пры гэтым, успомніце, у 23-м годзе, напрыклад, масава быў зрыв менавіта ліберальна-прагрэсіўнага электарату. Ось, і значна большая частка прагаласавала менавіта на прагрэсіўна-ліберальныя і левыя партыі. Гэта таксама не азначае, што Польшча рэзка стала левай краінай. Не. Ёсць просто абсалютна роўненькі падзел 50-50. Вось, так гэта выглядае. Гэта вось як на той карыкатуры. Чапорская спадзялона на пол. Так, 50% кажуць, што так, 50% кажуць, што не. Ну, дарэчы, а 6-30% людзей, якія не пайшлі прагаласаваць. Ну, так, 9 мільёнаў палякаў, якія маюць права голасу, ну, там не 9, 8 мільёнаў палякаў, вырашылі, што яны маюць у 4 літарах гэтую палітыку і не пайшлі, як звычайна. Окей, давай паглыбімся ў лічбы. Мы ўжо сказалі, што жанчыны прагаласавалі прыкладна аднолькава па шчырасці. Там па дадзеных экзіт-полаў Рафал Часкоўскі бы перамагаў, але там не вельмі сильна. Не тое, каб усе жанчыны масава прагаласавалі за Часкоўскага, а мужчыны за Наўроцкага. Што яшчэ мы бачым? Цікава паглядзець на дадзеныя, напрыклад, па ўзроставых групах. І па шчырасці тут мы таксама бачым падзел. Ось, я таксама бачу апошнімі днямі меркаванне, што моладзь прагаласавала масава за Наўроцкага. Прабачце, але калі мы глядзім на лічбы, то ва ўзроставай групе 18-39, ось, сярод маладых людзей, 51,9% за Наўроцкага, 48,1% за Часкоўскага. То бок таксама няма нікага вялікага перахілу ў адзін ці другі бок. Ну, я разумею, адкуль гэта. Бо у 20-м годзе, у параўнанні з 20-м годам, Рафал Часкоўскі страціў, мне падаецца, там больш за 10% у групе 18-29 і прыкладна такое ж у групе 30-39. Нешта такое там было. Так, калі параўноўваць, то так, страціў. Вось, і гэта, ну, напружвае. Гэта вось роўна тое, што ты казаў у кароткіх відэа, там у тыктоках, у рілсах, у шорцах, пра тое, што ну вось з моладдзю ніяк не адпрацавала грамадзянская платформа і у прыватнасці Рафал Часкоўскі. Не, але гэта мы будзем рабіць у наступным нашым выпуску, калі будзе разбор выбарчай кампаніі, бо мы сёння не паспеем. Ну гэта такі тызер. Мы сёння не паспеем просто разабраць усё. Вось, калі мы паглядзім на іншыя ўзроставыя групы, напрыклад, там 49 гадоў і 50-59, то прыкладна 52-53% прагаласавалі за Часкоўскага і 47-48 за Наўроцкага. То бок ва ўсіх узроставых групах таксама падзел амаль што проста роўнікі 50-50 з невялікімі перахіламі ў той ці іншы бок. Але, напрыклад, калі мы паглядзім на дадзеныя, як галасавалі палякі ў залежнасці ад, напрыклад, прафесіі,
то тут ужо дадзеныя крыху іншыя. Вось, канешне, група, прафесійная група, дзе Карл Наўроцкі забыў абсалютнейшую большасць галасоў, гэта рольніцы, фермеры. Так, фермеры. 80% з невялікім кавалачкам. То бок тут перавага абсалютнейшая. Так? Ну і яно не дзіўна. У права і справядлівасці атрымалася выдатнейшым чынам прыклеіць зялёны лад, які яны самі падпісалі і самі прымалі менавіта да грамадзянскай кааліцыі. Гэта проста цуд маркетынгу палітычнага. Вось. Канешне, там у гэтым шмат маніпуляцый і гэтак далей, але ў іх атрымалася. Вось. Палітыка яна такая, яна не заўсёды пра праўду. Вось. Калі мы паглядзім на дадзеныя, дзе, напрыклад, Рафал Часкоўскі здабыў большасць, то такіх груп можна выдзеліць 3. Першае, гэта спецыялісты кіраўніцтва фірм, тут 64%. І, напрыклад, сярод прадпрымальнікаў і сярод студэнтаў таксама выразная большасць, больш за 55% за Часкоўскага. Ну, што? Мяне гэта, дарэчы, не здзіўляе, бо вось калі гаворка пра ўласнікаў фірм, пра прадпрымальнікаў, тут я шмат разоў казаў, што права і справядлівасць стрэліла сабе ў калена, калі яны ўводзілі польскі лад. Дарэчы, Ярослаў Качынскі сам гэта прызнаваў пасля выбараў. Гэта быў такі проблеск рэфлексіі пасля выбараў 23-го года. Таму гэтыя дадзеныя мяне абсалютна не здзіўляюць. Але пры гэтым я б сказаў, што Наўроцкі тут не зусім аж праваліўся. Я думаю, што гэта галасы Мэнсона перайшлі, ўсё ж такі прагаласавалі за яго. Я б яшчэ хацеў адзначыць, перад тым, як мы пагаворым пра адукацыю. Я забыўся пра думку. Важна, будзе наступны раз падрабязней, але ўсё ж такі важна адзначыць, што тут было шмат галасавання не за кагосьці, а супраць. Ну, я казаў даслоўна вось падчас эфіру ў нядзелю, што сярод груп, двух вялікіх груп, больш за 10 мільёнаў з кожнага боку, палова з іх і з аднаго і з другога боку прагаласавала за кандыдата. Другая палова прагаласавала супраць контркандыдата. Гэта быў рэферэндум. Вось. І мы гэта яшчэ падрабязней проста абмяркуем наступным разам у наступную сераду. А пакуль, што там з адукацыяй? Бо я шмат чытаю ў польскім твітары, што вось, неадукаваныя людзі абралі нам Наўроцкага. Ну, слухайце, такія галасы ёсць заўсёды. Дарэчы, а ў апошнія дні вы маглі бачыць шмат такіх разважанняў. Ну, па-першае, спрэчкі, сваркі ў інтэрнэце, асабліва ў твітары гэта бачна, дзе кажуць, што нібыта нельга ніколі казаць, што вось там, напрыклад, на права і справядлівасць галасуюць жыхары меншых гарадоў, бо гэта некая абраза, там ці людзі менш адукаваныя. З іншага боку, таксама бачна падобныя абразы ў сторону з боку, напрыклад, правых каментатараў у стасунку да выбаршчыкаў ліберальных, што вось вы там адарваныя ад жыцця, хіпстары ў гарадах, адклееныя ад рэчаіснасці, ну і гэтак далей. Просто такія факты. Так, традыцыйна на права і справядлівасць, таксама і на Карла Наўроцкага прагаласавала, напрыклад, абсалютная большасць людзей з базавай адукацыяй. Там, здаецца, 70% з вялікім адрывам. Вось. У той жа час, напрыклад, людзі з вышэйшай адукацыяй больш ахвоча галасуюць за партыі больш ліберальныя. Так? Ну і такім чынам яны галасавалі за Рафала Часкоўскага. Ну, гэта проста мова фактаў, нічога больш. Окей, апошняе пра галасаванне. Што там з гмінамі? Як прагаласавалі? Так, дарэчы, сябры, вось мы ў мінулым стрыме падчас выбарчага вечару, это больш іранічна, скажем так, вось сказалі, што пасля кожных выбараў бачна вось гэты выраз відаць заборы, так, што нібыта вось Польшча падзеленая менавіта тэрытарыяльна. Ось, што ўсход галасуе за партыі кансерватыўныя, за выёнткам, з выключэннем гайнаўкі. Вось, ну і там яшчэ парачкі пунктаў, якія, скажем так, разбросаныя па мапе ўсходняй Польшчы, як такія вёскі галаў, так, Астерікс і Абелікс. Вось. Карацей, калі паглядзець на гміны,
то так гэты падзел крыху яшчэ заўважальны, ось што больш на захадзе Польшчы ёсць больш гмін, якія галасавалі за Рафала Часкоўскага, але падзел перадусім у Польшчы ён паміж не тэрытарыяльна, не геаграфічна, а паміж вёскамі, малымі гарадамі і вялікімі буйнымі гарадамі і метраполіямі. Вось тут праходзіць галоўная лінія падзелу. Таксама, дарэчы, таксама і ў Амерыцы, вось, калі мы узгадаем амерыканскія выбары, так, то там, дзе вось ёсць гэтыя вялікія гарадскія цэнтры, там ліберальныя кандыдаты, то бок у Амерыцы гэта дэмакраты, так, у Польшчы гэта вось грамадзянская кааліцыя. Усё, што сходзіць ніжэй, асабліва ніжэй за 50 000 жыхароў, вось там пачынаецца бастыёны права і справядлівасці, бастыёны электарату менавіта кансерватыўнага. Звярнуся да чату, нам тут пішуць, што, дарэчы, не заўсёды людзі з вышэйшай адукацыяй у большасці галасуюць на лібералаў. У 15 годзе, калі ПіС прыйшоў да ўлады, меў większość ва ўсіх групах, што там галасавалі ўсе. Так, ну там гэта былі ўвогуле асаблівыя выбары пасля 8 гадоў кіравання грамадзянскай кааліцыі. Усіх настолькі дастала ўлада Туска і Эвы Копач, што вось усе пайшлі галасавалі супраць. Окей, апошняя тэма, якая касаецца яшчэ галасавання вось гэтага вечару выбарчага, і будзем пераходзіць да тэмы беларусаў. Што там з дачкой Наўродскага? Бо я толькі чытаю, як нехта абураецца, што яе хейцяць. Ну, дарэчы, па шчырасці, гэты спін вельмі моцна форсяць менавіта інфлюэнсары правага боку, бо я не бачу асаблівага хейту. Нават з боку вельмі, так можна сказаць, адыёзных прадстаўнікоў ліберальнага істэблішменту. Гаворка тут, скажем так, напрыклад, пра Томаша Ліса, пра Рамана Гертыха. Яны таксама вельмі пазітыўна пісалі. Я бачу, што Томаш Ліс, чалавек, якога ненавідзіць, здаецца, уся кансерватыўная тусоўка Польшчы. Вось ён таксама напісаў, што вось проста дачка Караля Наўродскага, Кася, скрала шоу. Так. І так, падчас выступу Караля Наўродскага, пасля абвяшчэння вынікаў экзіт-полу, там была нейкая музыка, і маленькая дачка, якой 7 ці 9 гадоў, я вось уже дакладна не памятаю, яе завуць Кася, Катажына, ось, і яна там рабіла грымасы на фоне, нешта там танчыла, паказвала нешта там людзям, якія былі у аўдыторыі, так. Ось. Ну, карацей так, вось скрала шоу. Дзесёнак ёсць дзесёнкам. Усё абсолютно нормально. І так, нібыта вось пад уплывам усіх гэтых эмоцый гэтага вечара, так, а вядома, эмоцыі былі проста ў зеніце, што нібыта недзе там на Фейсбуку ці яшчэ недзе там нейкія інтэрнэт-карыстальнікі пісалі нейкія абразлівыя рэчы пад адрасам гэтай дзяўчыкі. Ну, канешне, гэта нізка, подла і гадка, і паскудна. Ось так рабіць нельга, дзесённішаму нікому нічога дрэннага не зрабіла дакладна. Таму, скажам так, я вельмі спадзяюся, што яна ніколі не даведзаецца, што нешта пра яе такое казалі. Окей, зараз будзем пераходзіць да наступнай тэмы. Як жыць беларусам і беларускаму Польшчы з новым прэзідэнтам? Пакуль я хачу нагадаць, што наш падкаст можна падтрымліваць праз YouTube, праз Buy Me Coffee, вы бачыце QR-код, праз Patreon, калі так зручней. Мы будзем вельмі удзячныя вам за гэтую падтрымку, бо мы ствараем гэты падкаст менавіта за грошы, якімі вы нас падтрымліваеце, і за падтрымку рэкламадаўцаў. Вось, як вы бачыце, у гэтым выпуску няма рэкламадаўцаў, таму нашы рэкламадаўцы гэта вы. Вось, дзякуй, пераходзім да наступнай тэмы. І зараз наш найлепшы рэжысёр пакажа адно паведамленне, якое нас з Кірылам вельмі ўзрушыла. Прывітанне, суайчыннікі. Парайце, калі ласка, краіну для пераезду пасля перамогі Наўродскага. Дзякуй. Кірыл, гэта не адзінае такое паведамленне. Вось іх было шмат на розныя лады, у розных формах. Што рабіць? Ну, сябры, насамрэч, калі я прачнуўся ў панядзелак раніцай і пабачыў, што адбываецца проста ў соцсетках, то ой, гэта быў проста пажар нейкі. Вось, я бачыў шмат паведамленняў паўсюль, што ўсё трэба пакаваць валізкі, навуста ўвогуле вучыць польскую мову, пайшло яно ўсё прахам, так, з'язджаем.
Вось купім сабе нейкую выспу у Грэцыі і збудуем новую Беларусь будучыню. Прыкладна так это выглядала. Я ў апошнія дні абяцаў маім падпісчыкам, напрыклад, у Твітары, што сёння ў нас будзе такі сеанс групавой практалагічна-псіхалагічнай тэрапіі, каб жопкі не гарэлі, вось, і на душы было лёгка, цёпла і спакойна. Сябры, насамрэч, нічога дрэннага не адбылося дакладна. Вось я разумею, што ты, напрыклад, хто заўзеў за Рафала Часкоўскага, расчараваны, гэта нармальна. Я таксама разумею радасць тых, хто заўзеў і галасаваў за Караля Навроцкага. Гэта таксама выдатна, я вас віншую. Вось, паверце мне, Польшча стаяла, будзе стаяць, і заўсёды ўсё будзе ў ёй добра. Перадусім хацеў бы вас просто павіншаваць тым, што вы жывеце ў краіне, дзе, як вы бачыце, ёсць стабільная дэмакратыя. Ось, ніхто не выводзіць нейкія танкі на вуліцы, ўсё адбываецца чынна і шляхетна. Таму займайцеся сваімі справамі, жывіце далей, дакладна. Глядзіце наш падкаст, каб лепш ведаць, што будзе адбывацца ў гэтай краіне. Здарэнні апошніх дзён паказваюць, што нас сапраўды чакае шмат чаго цікавага. Ось. Нашы прагнозы збываюцца. Хутка будзем іх прадаваць польскім журналістам і экспертам. Дарэчы, урад павінен проста нас прыняць да працу і будзем ім рабіць, скажем, як это, даваць ім парады. Але слухай, там пра парады ёсць інсайды, а мы пра гэта пагаворым, напэўна, у наступным уже выпуску, калі будзем разбіраць пра праграмы. Карацей, давай пра Караля Навроцкага і стаўленне да беларусаў беларускага. Вось нам ужо ў чаціку пішуць, што Споко Вайтыгл, наш сталы глядач, піша, што... Вітам сэрдачна, чэсць. Што wszystko для мігрантаў з Беларусі і Украіны бэндзе добре. Давай узгадаем, як увогуле піс ставіцца да мігрантаў. Ну, ці так, я зраблю яшчэ такі дысклеймер, што базава, на самой справе мы не ведаем, што будзе адбывацца з палітыкай у стасунку да мігрантаў. Але мы можам распавесці вам пэўныя факты, як ставіцца піс да мігрантаў і мігрантак, што казаў Караль Навроцкі у стасунку да мігрантаў і мігрантак, і неяк гэта супаставіць. І ўвогуле паразмаўляць пра інтарэсы Польшчы у кантэксце мігрантаў і мігрантак. Карацей, Кірыл, перадаю табе слово. Так, сябры, па-першае, нават калі на бліжэйшым часам да ўлады ў Польшчы прыйдзе, напрыклад, кааліцыя права і справядлівасці канфедэрацыі, то свет на гэтым дакладна не скончыцца, паверце мне. Чаму? Таму што моцна правыя партыі заўсёды былі у Сейме. Нават калі не самастойна, то ў складзе іншых партый. Напрыклад, калі я прыехаў у Польшчу ў 2006 годзе, гэта быў першы ўрад права і справядлівасці. Прэм'ерам быў спачатку Казіміш Марчынкевіч, пасля, пару дзён пасля майго пераезду стаў Ярослаў Качынскі. Але гэта не быў урад менавіта толькі права і справядлівасці. Там была яшчэ правапапулістычная партыя «Самаабарона» і ультракансерватыўная партыя «Ліга польскіх родзін». З яе, дарэчы, выводзіцца чалавек, які ў дадзены момант з'яўляецца дэпутатам Сейму ад грамадзянскай кааліцыі, Роман Гертых. Я нават памятаю такое відэа. Гэта відэа паходзіла з 2004 года, 1 траўня, калі Польша увайшла ў ЕС, і уся краіна святкавала, а недзе там на кракаўскім прадмесці адбываўся мітынг Лігі польскіх родзін, дзе Роман Гертых крычаў з трыбуны, што ўвогуле нам не патрэбны гэты Еўрапейскі саюз, увогуле традыцыйныя каштоўнасці і прэч з Еўропай, а цяпер ён вялікі еўраэнтузіяст. Вось так выглядае насамрэч палітыка. Дарэчы, падчас папярэдняга ўраду, вось ужо другого ўраду права і справядлівасці ад 15 до 23 года Польша кіравала не проста права і справядлівасць, гэта называлася з'ядночона правіца, то бок аб'яднаныя правыя. І ў склад гэтых аб'яднаных правых уваходзіла група, партыя. Спачатку называлася «Солідарна Польска», пасля «Суверэнна Польска». Вось у мінулым годзе яны аб'ядналіся з правам і справядлівасцю ўжо канчаткова. Лідарам яе з'яўляецца Збігнев Зёбра. І гэта таксама такое больш радыкальнае, значна больш правае крыло польскіх правых. І нармальна перажылі ўсё.
Ось таму слухайце, сапраўды супакойцеся і дакладна не трэба паддавацца паніцы ніякай, пакаваць валізкі дакладна не трэба. Давай узгадаем больш канкрэтна два моманты. Першая, палітыка ПіС. Яны быццам бы заўсёды добра ставіліся да беларусаў і беларусак, і нават мы рабілі цэлы выпуск пра гэта. Можаш проста вось літаральна тэзісамі. Так, сябры, я, здаецца, шмат разоў казаў на нашым падкасце. У нас, дарэчы, быў выпуск нават 8 повадаў, чаму можна любіць права і справядлівасць. Пра беларуская партыя. Вось, так, самая пра беларуская партыя. Ну, гэта праўда. І падчас афлайн-сустрэч я таксама шмат разоў гэта падкрэсліваў. Права і справядлівасць заўсёды больш чула, больш звяртала ўвагу менавіта вось на гэты ўсходні накірунак. Увогуле, вось гэта ідэя міжмор'я, так, вось ідэя, якой жывуць польскія кансерватары, яна вельмі папулярная. Гаворка, канечне, не пра тое, каб аб'яднацца ў адну дзяржаву, але каб вось тут стварыць такі, скажем так, рэгіянальны кластер супрацоўніцтва паміж вось усходнееўрапейскімі дзяржавамі. Ось, і, гэта, дарэчы, таксама, у прынцыпе, нічога дрэннага няма. І так, права і справядлівасць больш выразна падтрымлівала беларусаў, гаворка і пра беларускія НДА, беларускія СМІ, карта паляка, гэта таксама менавіта вымысл права і справядлівасці. Я нават памятаю, як я ў прамым эфіры ў 2007, здаецца, годзе сядзеў, глядзеў паседжанне Сейму, як яны ўводзілі гэтую карту паляка ўвогуле. Вось, у той жа час грамадзянская кааліцыя ставілася заўсёды так больш холадна да гэтага пытання, альбо захоўвалі статус-кво, альбо там рабілі нейкія там карэкты. Так, таму, скажем так, я вельмі веру, што права і справядлівасць будзе ўсё ж такі прытрымлівацца вось менавіта гэтага спосабу, так, сваіх дзеянняў у стасунку да ўсходніх краін. Так? Ну окей, але ў мяне ёсць апеляцыя. Мы самі казалі, што Караль Наўроцкі ўсё ж такі больш па поглядах бліжэй да канфедэрацыі. Што на гэта ты адкажаш? Так, Караль Наўроцкі падчас выбарчай кампаніі паказаў, што ён па поглядах значна больш рашучы, і яму бліжэй да канфедэрацыі. Але застаецца пытанне, ці гэта было толькі на патрэбы выбарчай кампаніі, ці сапраўды так яно і будзе. Ось, на дадзены момант ёсць дзве сімптаматычныя рэчы. Першае, гэта, канешне, тот праект закону пра польскае грамадзянства, які падало права і справядлівасць, які падоўжае гэты тэрмін нават там, скажем так, разам з усімі бюракратычнымі працэдурамі, нават да 20 гадоў гэта можа трываць насамрэч, ось калі прымуць такі закон. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі яго не прымуць. Караль Наўроцкі падчас сваёй перадвыбарчай кампаніі быў даволі моцна антыукраінскі. Але учора ён адказаў на віншаванні прэзідэнту Зеленскаму і адказаў у пазітыўным ключы. Ён падкрэсліў важнасць супрацоўніцтва з Украінай, важнасць падтрымкі Украіны, але пры гэтым ён звярнуў увагу дадаткова на аспект, звязаны з гістарычнымі праблемамі. Ну, канешне, тут гаворка ідзе пра валынскую трагедыю. Дарэчы, тут яшчэ ёсць цікавы момант. У Анджэя Дуды спыталі таксама, што далей будзе вось з пытаннем Украіны ў Польшчы. Тыпу Караль Наўроцкі казаў такое, і ён сказаў, што ён паразмаўляе з Каралем Наўроцкім і распавядзе яму, што як прэзідэнт ён павінен па-іншаму ўжо ставіцца. Не ведаю, ці гэта спрацуе, але... Паглядзім, карацей, слухайце, ёсць такая рэч. У апошнія дні, ну і цягам найбліжэйшых, там, дзе он дакладна бліжэйшага часу, можна будзе глядзець розныя меркаванні, што будзе з беларускім пытаннем і ўвогуле з стаўленнем да іншаземцаў вось падчас такога правага развароту, так, калі будзе прэзідэнт Наўроцкі, напрыклад, прыйдзе да ўлады права і справядлівасць з канфедэрацыяй з канфедэрацыяй, так. І па шчырасці, каб адказаць дакладна, што будзе, ну, трэба мець шкляную кулю, вось, ці зрабіць палітыкам трапанацыю. Вось, каб паглядзець, зазірнуць у іхнія думкі. Калі нехта вам скажа, што дакладна будзе, то ведайце, гэты чалавек хлусіць, бо ён не ведае, што дакладна будзе. Можна паказаць проста варыянты. Я б так сказаў. Мне падаецца, што нават самі палітыкі не ведаюць, што яны будуць рабіць. Перайдзем яшчэ да гэтага, але... Я магу сказаць так, што ёсць некалькі сімптаматычных рэчаў. Скажу так, я спадзяюся, і хутчэй за ўсё так, на мою думку, будзе, што нейкія змены будуць. Чаму?
Ну, па-першае, калі Макс празмаўляў са сваім сябрам Шымонам Галоўняй, вось, і Шымон Галоўня проста ў твар Максу сказаў даволі сімптаматычную рэч, што Польшча як дзяржава дайшла да мяжы сваіх магчымасцяў, калі гаворка пра прыняцце новых мігрантаў. Вось. Гэта прыкладна тая ж самая праблема, з якой сутыкнулася, напрыклад, ангельскае грамадства пасля 2004 года. Бо рэзка у нейкі момант быццам прарвало дамбу, хлынула вялікая хваля мігрантаў з іншых краін. Так было вось у 2004 годзе. Прайшло некалькі гадоў, пачала з'яўляцца нейкая там напружанасць. Так? Вось. У выніку гэта прывяло да Брэксіту, бо на фоне гэтага ўсяго прайшоў гэты рэферэндум. Польская дзяржава менавіта вось пасля 22 года сутыкнулася таксама з велізарнай аграменнай хваляй міграцыі. 10% польскага грамадства, ну, прыкладна там каля 10%, калі падлічыць усіх, гэта іншаземцы. Ось. А такога ў Польшчы не было, ну, вось у пасляваеннай гісторыі не было ніколі. Ось. Таму гэта для грамадства пэўны шок. Ось. Усё ж такі прыязджаюць людзі з крыху іншай ментальнасцю, з крыху іншым культурным кодам, нават калі ён вельмі блізкі. І кожнае грамадства патрабуе часу на пэўную адаптацыю. Польскае грамадства таксама, гэта не выключэнне. Я вельмі асабіста спадзяюся, што з цягам вось гэтага часу, асабліва, калі, напрыклад, сітуацыя, я вельмі веру і спадзяюся, што сітуацыя в Украіне таксама вырашыцца, вось, і сітуацыя з мігрантамі таксама устабілізуецца, так? І праз нармальны працэс інтэграцыі, які патрабуе проста часу, то гэтыя іншаземцы перастануць так замінаць некаторым палякам, бо далёка не ўсім усё ж такі. Вось мы таксама бачым па каментарах пад нашымі відэа, бо на адзін каментар, дзе нам кажуць выязджаць адсюль, вось, з'яўляюцца 2 каментары з падтрымкай і добрымі словамі. Вось. Дарэчы, дзякуй вялікі ўсім нашым гледачам і глядачкам, якія падтрымліваюць наш падкаст таксама і ў каментарах. Увогуле, калі ласка, каб раскруціць гэты эфір, калі ласка, пішыце актыўна ў чаціку, стаўце падабайкі, падтрымлівайце нас праз Buy Me Coffee і праз механізмы Ютуба донатамі. Вось, мы будзем за гэта вельмі вам удзячныя, і мы, падаецца, пераходзім да наступнай тэмы. Што ж будзе з урадам Дональда Туска? А перад тым, як мы распавядзем гэтую тэму, я хачу зрабіць одну штуку. Хачу павіншаваць з днём народзінаў рэжысёрку беларускага Ютуба, шмат якіх праектаў, Аліну Мазавец, у якой сёння дзень народзінаў, і якая, дарэчы, прылажыла руку і да стварэння гэтага падкаста. Яна дапамагала нам з карцінкай, каб гэта выглядала добра і гэтак далей. Не канкрэтна гэтага эфіру, але наши асноўныя выпускі. Вось, таму, Аліна, віншуем ад падкаста і вельмі ўдзячны за твой унёсак і ў наш праект, і ўвесь беларускі Ютуб, да якога ты датычна. Віншуем. Вось. А цяпер, што ж будзе з урадам Дональда Туска? Кірыл, што там адбываецца? Кааліцыя быццам бы сварыцца і сварыцца. Ведаеш, я вось у дадзены момант прыпомніў сабе, што трэба было яшчэ нешта дадаць да папярэдняй тэмы. Прабачце, дражэнькі, вы не паверыце, я убег у студыю роўна за 2 хвіліны да пачатку эфіра, бо у мяне таксама ёсць звычайная праца, ось, і трэба было яшчэ даехаць. Карацей, адносна таго, чаго можна чакаць і пра мігрантаў у Польшчы. Ніхто мігрантаў адсюды выганяць не будзе, паверце мне. Усе гэтыя словы пра дэпартацыі, гэтак далей тычацца перадусім людзей, якія парушаюць закон, таму я ведаю, што нашы гледачы і гледачкі, гэта зайчыкі, коцікі, яны закона не парушаюць, таму вам гэта дакладна не пагражае. Гэта па-першае. Па-другое, нешта казаць падчас перадвыбарчай кампаніі, ці падчас выбараў, а пасля кіраваць краінай, гэта 2 абсалютна розныя рэчы. Калі чалавек, напрыклад, займае пасаду міністра, прэм'ера ці прэзідэнта, ён атрымоўвае брифінг.
Вось ён атрымоўвае таксама доступ да тайных дакументаў, да ўсёй статыстыкі і так далей, і гэты чалавек бачыць, на чым стаіць ягоная дзяржава. Калі з Польшчы раптам у дадзены момант знікне 1 мільён мігрантаў, маючы на ўвазе, што ў Польшчы вельмі нізкае беспрацоўе, адно з найніжэйшых ва ўсім еўрапейскім саюзе, то эканоміцы Польшчы будзе дрэнна. Вось, і палітыкі гэта выдатна разумеюць. Вось, таму сапраўды keep calm, stay tuned. Вось, усё будзе вельмі добра, і дзень прыйдзе новае. Добра. Trust me. Але не ў кааліцыі, падаецца. Давай распавядзем, што там адбываецца. Наколькі я ведаю, там усе аднаго проста абвінавачваюць у тым, што выбары прайгралі. Усе аднаго падазрываюць, што яны там выйдуць з кааліцыі. Чажасты кажа, што Рафал прайграў, Туск прайграў. Нават размовы, што Туска трэба мяняць. Што там адбываецца? Ну, карацей, так, пасля кожных выбараў адбываецца проста... гэта было, дарэчы, пасля 23-го года былі заклікі, што Дуду трэба зняць неяк там, правесці нейкі рэферэндум, хаця гэта не прадугледжана ў польскім заканадаўстве. Ось, прэзідэнта здымаюць крыху іншым чынам, і гэта амаль што немагчыма. Таксама і тут. Ну, па-першае, калі гаворка пра кааліцыю, я вось трэці дзень спрабую знайсці нейкую рэфлексію з боку ўраду Дональда Туска, і па шчырасці я яе не бачу. Учора, здаецца, было паседжанне сустрэча лідараў кааліцыі. Слухай, я разумею пра што-то, але не да канца згодны. Ну, рэфлексія есть. Дональд Туск аб'явіў, што ён хоча вотум даверу. Я на ўвазе крыху іншае. Ну, так, я разумею. Там Шымон Галоўня заўсёды кажа, нам трэба працаваць моцна. Усе кажуць, што ім трэба моцна працаваць, але чаму яны не працавалі раней? Ну, гэта вось і ёсць тое самае добрае пытанне, якое трэба задаць ураду, і калі я казаў пра рэфлексію, то я проста не бачу разумення таго, што здарылася. Вось прыкладна, дарэчы, тое ж самае адбывалася з правам і справядлівасцю ў 23-м годзе. Вось яны таксама абсалютна не разумелі, чаму іх скінулі. Вось у дадзены момант гэтага не разумее платформа. Улада і вось гэтыя сінія пальцы, якімі трымаюцца за трон усе палітыкі, яны неяк вось так наганяюць нейкі туман на вочы, вось, і чалавек перастае бачыць свае ўласныя памылкі. На жаль. Так, калі гаворка пра кааліцыю, то рэзка, ўдруг, так, раптам Дональд Туск і ўсе кааліцыянты выскачылі з прапановамі пачаць працаваць. Вось, канешне ж, абсолютна рэзоннае пытанне. А што ж вы рабілі дагэтуль 1,5 гады? Гэта першае пытанне. Па-другое, мы будзем пра гэта казаць яшчэ ў наступным выпуску, калі будзем рабіць падрабязны разбор, разнос вось кампаніі і Рафала Часкоўскага і Карля Наўроцкага, што у гэтай кааліцыі заўсёды былі і ёсць праблемы з камунікацыяй. Я, дарэчы, пісаў гэта яшчэ ў сваіх трэдах у Твітары за шмат месяцаў да таго, як мы пачалі рабіць падкаст. У гэтага ўраду дагэтуль няма прэс-сакратара. Гэты ўрад абсалютна не ўмее паказаць тое, што ён робіць, бо некаторыя рэчы яны ўсё ж такі рабілі. Гэта не было так, што яны нічога не прынялі. Вось проста яны не ўмелі і не ўмеюць і не хочуць даносіць гэта людзям. Я бачу там, як журналісты распавядалі, нейкія там інсайты з паседжання лідараў кааліцыі, што Дональд Туск там амаль што прамым тэкстам сказаў, што ну там людзі 2-3 дні зараз будуць такія крыху, скажем так, прыгнабені, як гэта сказаць. Захейціць іх перад цім. Не, у сэнсе, што расчараваныя, але мінуць 2-3 дні і ўсё будзе добра, пройдзе, скажем так, і вернецца да нармальнага ўзроўню настрою людзей. Ну, карацей, як вы бачыце, рэфлексіі няма. У той жа час... Я чуў, прабач, ад журналістаў Нета таксама проста пра жычніка, прэс-сакратара, што быццам бы кажуць, што Дональд Туск лічыць, што ён можа проста напісаць у Твітар, навошта ім прэс-сакратар. Не, па шчырасці, я проста ў шоку часам ад таго, як яны сябе паводзяць.
Але окей. З канкрэтных дзеянняў, якія яны хочуць зрабіць. Калі вы думаеце, што яны адрэфлексавалі і вырашылі, што вось трэба неяк там паставіць нейкія прыярытэты і гэтак далей, не. На дадзены момант усё ўказвае на тое, што падыход застаецца прыкладна такі ж самым. Адзінае, што абвесцілі, што будзе рэканструкцыя ўраду. Пра гэта казалі яшчэ перад выбарамі. Але як заўсёды чамусьці не цяпер, а праз пару месяцаў. Шымон Галоўня сёння таксама грымеў, што чаму праз пару месяцаў, давайце цяпер. Карацей, кааліцыя хістаецца. І гэтага можна было спадзявацца. Я абяцаў вам яшчэ шмат месяцаў таму, што калі выбары скончацца перамогай Карля Наўроцкага, то Польшчу чакае перыяд палітычнай нестабільнасці. Вітаем у гэтым перыядзе. Ён ужо пачаўся, і ён вакол нас. Па шчырасці, наконт гэтай кааліцыі. Я абсалютна не веру, што яна датрывае до 27-го года. Я не бачу, як яны хочуць гэта зрабіць. Па шчырасці, калі яны ўжо ў дадзены момант так спрачаюцца, то я не бачу будучыню. Яна можа проста разваліцца. Нават без удзелу права і справядлівасці. Сама сабой. Хацеў спытаць, ці ты кажаш пра датэрміновыя выбары, ці пра нешта іншае? Пра датэрміновыя выбары гэта хутчэй за ўсё. Бо, канешне ж, ёсць варыянт, і мы таксама яго разглядалі. Можаце знайсці ў нашых відэа, ёсць такі выпуск, здаецца, месяца 2 таму, дзе мы паказвалі розныя сцэнары для паслявыбарчай Польшчы. Там мы гэта абмяркоўвалі. Канешне, ёсць опцыя таго, што можа быць так званы палацовы пераварот. То бок, што права і справядлівасць дамовіцца, напрыклад, з канфедэрацыяй і, напрыклад, яшчэ пазбірае ту і там нейкіх там дэпутатаў, напрыклад, з задніх сядзенняў у Сейме у ПСЛ, напрыклад, ці, напрыклад, партія «Разам», якая ў апазіцыі да ўраду. Нават з грамадзянскай кааліцыі могуць кагосьці недзе там выдзернуць. Ім, здаецца, не хапае 17 галасоў. 17 галасоў, каб прывернуць гэтую такую рэч. Дарэчы, і сам Качынскі, не Качынскі, не, чакай, Качынскі. Спачатку Качынскі і права і справядлівасць выйшлі з прапановай зрабіць гэта, яны гэта назвалі тэхнічны ўрад. А палітычны? Калі палітыкі кажуць, што яны будуць ствараць нейкі апалітычны ўрад, то ганіце гэтых палітыкаў з санамі анучамі, шчыра. Бо яны хлусяць. І Славамір Мэнсан адказаў Ярославу Качынскаму, што, гаспадар Ярослав, канешне, давайце размаўляць. Калі ласка, давайце сустрэнемся. На што Ярослав Качынскі, як гэта сказаць, лагодна, паказаў канфедэрацыі яе месца, што ён з такой вялікай колькасцю мандатаў у Сейме не будзе размаўляць з нейкай там маленькай канфедэрацыі, у якой у 3 разы мандатаў больш. Карацей, хлопцы мераюцца сваімі мандатамі. Звычайная справа ў палітыцы. І сёння быў, на дадзены момант, пакуль гэта апошні акт гэтай трагедыі, права і справядлівасць зладзіла сустрэчу і запрасіла іншыя партыі, каб прыйсці абмеркаваць магчымасць стварэння гэтага тэхнічнага ўраду, урад экспертаў, як сказаў Качынскі. Ніхто не прыйшоў, акрамя палітыкаў права і справядлівасці. Няма аповесці печальней у сусвеце. Так яно прыкладна выглядае. Я шчыра не веру ў стварэнне тэхнічнага ўрада, бо каб быў нейкі ўрад, павінна быць нейкая больш-менш стабільная большасць у Сейме. Інакш гэты ўрад можна апракідваць ці ў адзін ці іншы бок кожныя парачку месяцаў. Чаму я не веру? Таму што я не асабліва перакананы ў тое, што атрымаецца ў права і справядлівасці, па-польску кажуць, пшакабачыць, то бок перацягнуць на свой бок, напрыклад, ПСЛ, бо ПСЛ і права і справядлівасць так не зусім добра сябруюць. Інакш, калі б яны сябравалі, то гэты ўрад паўстаў бы яшчэ ў 23-м годзе. І там нават былі размовы, што яны прапаноўвалі Касняку, Камышу. Яны гатовыя даць усё. Сапраўды, пасаду прэм'ера, галоўнае, каб стварыць урад. Больш верагодным я лічу тое, што адбудуцца перадтэрміновыя парламенцкія выбары. Я казаў ужо таксама ў падкасці, што ёсць такая магчымасць праз неўхваленне бюджэту.
Ось тут, дарэчы, дамовіцца было б прасцей. Дастаткова, каб частка, напрыклад, дэпутатаў, не ведаю, захрасла ў ліфце, ось хтосьці стаяў у корках на вуліцы, не даехаў на паседжанне. Так у такім чынам зменшаецца колькасць дэпутатаў агульная і больш за палову трэба мець. Вось гэта можна зрабіць, можна правярнуць, і я думаю, што права і справядлівасць хутчэй за ўсё, на мой погляд, будзе імкнуцца менавіта да гэтага. Ну цікава, а вось што ты думаеш пра іх вось гэтыя зараз такія аб'юзіўныя стасункі з канфедэрацыяй? То бок Босак пісаў, што ён не верыць у тэхнічны ўрад, бо яны не сабяруць большасць. Мэнсон быццам бы, вось, як ты сказаў, хацеў паслухаць прынаймней Ярослава Качынскага, але той сказаў яму, вось, памеруйся з ім мандатамі, карацей, як ты і сказаў. Ці вырасце гэта ў нейкі саюз, вось? Сябры, даецца, ў падкасце таксама казаў, што калі будзе ўрад, а ён, верагодна, прынамсі, будзе нейкая спроба стварыць нешта такое, кааліцыйны ўрад права і справядлівасці, напрыклад, канфедэрацыі, то калі вы думаеце, што гэта будзе такі вельмі ўстойлівы і моцны ўрад, таксама пакінь надзею кожны, хто тут уваходзіць, так як у Данте Аліг'ері. Вось, калі права і справядлівасць — гэта вельмі складаны кааліцыянт. У нашым падкасце ў найбліжэйшым часам дакладна будзе даволі часта ўсплываць такі паліталагічны тэрмін кааліцыйная здольнасць. Ось, дык на дадзены момант права і справядлівасць — гэта абсалютна нездольная да кааліцыі партыя. Ось, яны цягам 8 гадоў кіравання самастойнага, так? Ім не патрэбныя былі кааліцыянты. Яны, на жаль, развучыліся размаўляць з іншымі партыямі і рыхтаваць кааліцыянтаў. Дарэчы, інсайты з права і справядлівасці кажуць, што перад выбарамі 23 года, яшчэ за шмат месяцаў да выбараў, эксперты, якія працуюць у штабе права і справядлівасці, якія займаюцца выбарамі, казалі Ярославу Качынскаму, што спадар Прэзас, хутчэй за ўсё патрэбная будзе кааліцыя. Не будзе магчымасці стварыць самастойную большасць. Ярослав Качынскі ў гэта проста не верыў. Ён казаў, што не, ідзіце ўсе адсюль, вось у нас будзе самастойная большасць. Скончылася так, як скончылася. Вось, з канфедэрацыяй, вось тое, што вы бачыце цяпер, гэта толькі пачатак таго, што нас чакае наперадзе, бо гэта дакладна не будзе саюз праз любоў. Вось, гэта можа быць нейкае тактычнае аб'яднанне, але сварыцца паміж сабой яны дакладна таксама будуць. Тым больш, што у некаторых справах, асабліва ў эканоміцы, гэтыя партыі знаходзяцца на дзвюх абсалютна розных полюсах. Вось, часта кажуць, што ў такім кааліцыйным урадзе Славімір Мэнсон мог бы быць ці то прэм'ер-міністрам, ці, напрыклад, міністрам фінансаў. І па шчырасці, вось калі паглядзець на праграмы гэтых двух партый, права і справядлівасць — гэта сацыялізм, калі гаворка пра эканоміку, і канфедэрацыя — гэта неолібералізм і лібертарыянства. Так, дык вось, гэта прыкладна як змяшаць алей з вадой. Ось, яны не перамешваюцца. Я б вельмі хацеў бы паглядзець, як яны будуць функцыянаваць. Я думаю, што тыя фірмы, якія займаюцца вытворчасцю попкорну, заробяць мільярды проста. Дарэчы, нас ужо глядзіць 250 чалавек. Вау, гэта, здаецца, рэкорд для выпускаў па серадах, так. Ці хочам мы яшчэ нешта дадаць вось у гэтую тэму? Не, я думаю, што вось пра гэта мы ўжо тут прыкладна ўсё распавялі. Так, наступным разам, сябры, калі мы рыхтаваліся да гэтага выпуска, я вельмі хацеў зрабіць разбор, разнос і даць звездюлей абодвум штабам за іхнія памылкі. Але калі пачалі збіраць інфармацыю, проста высветлілася, што гэта не змесціцца абсалютна ніяк у 1 гадзіну. Трэба было прабіць 2-3. Таму наступны наш выпуск будзе поўнасцю прысвечаны разбору, разносу і звездюлям. Па шчырасці, я настолькі злы, што гэта будзе шыкоўнейшы выпуск, бо матэрыялы ўжо сабраў, таму рыхтуйцеся, глядзіце нас дакладна ў наступную сераду. Так, сябры, дзякую, што вы былі з намі падчас гэтых 6 эфіраў. Вось мы сёння скончваем марафон менавіта прамых эфіраў. Але мы працягваем нашу працу. Як вы бачыце, адбываецца вельмі шмат цікавага, таму праца ў нас дакладна будзе шмат. Яе менш не зробіцца. Падтрымлівайце нас усімі магчымымі спосабамі. Мы будзем вельмі вам удзячныя, бо вось усё гэта ствараецца дзякуючы вам і нашым партнёрам.
Глядзіце нас праз тыдзень, калі ласка, пішыце свае водгукі, можаце прапанаваць таксама ў каментарах, пра што цікава вам будзе, напрыклад, паглядзець, паслухаць. Мы таксама будзем гэта ўлічваць, бо мы прыслухоўваемся да нашых гледачоў і гледачак. Дзякуй, што вы былі сёння з намі, і дзякуй, што вы ў нас ёсць. До сустрэчы.